Яначка, вось каб дзядулі Дабрадзею такія акуляры падараваць, Ну? якія б не толькі зрок паляпшалі, але і паказвалі фільм. Здорава было! І тэлевізар уключаць не трэба. Ага, толькі дзе гэтыя акуляры ўзяць? О, добры вечар, сябры! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А мы тут пра падарункі навагоднія марым. А вы ўжо вырашылі, што каму дарыць? А? Малайцы! Ой, так хочацца незвычайныя падарункі. Вось, напрыклад, нашаму Нестару добра было б гаворачы компас падараваць. А Палінцы такую расчоску, якая б сама расчэсвала і прычоскі модныя рабіла. Ой, у вас, у дзяўчынак, адны моды ў галаве. Трэба, каб рэч карысная была. Гэта галоўнае. Але рэчы яшчэ і прыгожымі павінны быць. Так я, Палінка і Феечка лічым. О, Феечка, мы ж пра падарунак для яе і не думалі. Так, Яначка, што ты прапануеш? Ну, можа, сукенку падараваць модную, бліскучую. Зноў адно і тое ж. Не, Яначка, мы Феечцы нашай падорым. Мы Во! Новую чарадзейную палачку апошняй мадэлі. Супер-супер навороченную. Супер-супер навороченную. Ага. А дзе мы яе возьмем? А, ну, трэба падумаць. О, прыдумаў. Слухай, цяперашняя Феечкіна палачка сама сябе ператворыць у новую, а мы ёй толькі крыху дапаможам. Ты хочаш зноў без дазволу узяць чарадзейную палачку? Хачу, бо іншага выйсця ў нас няма. Каб навагоднія падарункі незвычайнымі былі, і ўсе нашы ажно ахнулі, калі іх атрымалі. Я на ўсё згодны. Ну, Топа, я не ведаю. Затое я ведаю. Так, а дзе зараз Феечкіна палачка? З Феечкай, якая ў суседнім пакоі сны чароўныя гатуе. Цудоўненька. Значыць, так. Так. Ты ёй патэлефануеш і адцягнеш увагу. А я незаўважна туды прабяруся. Ну і далей. Ха, справа тэхнікі. Топа, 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 а можа, і не трэба? Не бойся, усе нам яшчэ дзякуй скажуць. Ну, я пабег, а ты нумар Феечкі набірай. А што мне ёй казаць? Прыдумай што-небудзь. Лёгка сказаць, прыдумай. Алё, Алё, Феечка, гэта вы? Гэта я. А на самой справе вы? Ну, вядома. А чым дакажаце? Яначка, неяк дзіўна ты са мной размаўляеш. Нешта здарылася? Не, не здарылася. Я проста так тэлефаную, каб ваш голас пачуць. А чым вы займаецеся? А я сны чароўныя гатую. Мгм. А вам чаго болей за ўсё на Новы год хочацца? Яначка, прабач, я потым з табой паразмаўляю, добра? А чаму? Усё, заканчвай. А, ну добра. Не буду вам тады перашкаджаць. Да сустрэчы. Малайчына, Яночка, і я малайчына. Палачку ціхенька ўзяў, Феечка нічога не заўважыла. Будзем зараз яе у новую ператвараць. Ой, а ты ведаеш як? Ведаю, я запомніў словы для пераўтварэнняў, якія Феечка казала. Так, а як там? О, ага. Цуды незвычайныя пачынайцеся, жаданні нашы здзейсняйцеся, палачка чароўная абнавіся, у апошнюю версію ператварыся. О, ура! Атрымалася! Якая яна незвычайная! А ты баялася. Вось зараз будзем усім нашым з яе дапамогай незвычайныя падарункі чараваць. Лапы спачатку памый. Гэта хто сказаў? Я палачка чароўная апошняй мадэлі, як і хацелі. Яна яшчэ і гаворачая. Здорово! Будем з нашай феечкай размаўляць. А не патрэбна мне ваша феечка. Я, калі захачу, сама сабе феяй стану. Апа! Феечка, вы жартуеце? Ну, вядома, перапранулася ў новы касцюм, што мы вас не пазнаем. Цыц! Цярпець не магу, дзіцячы смех. Ой, а вы не наша феечка. Ага, наша любіць, калі мы смяемся. А я не люблю. І калі захачу, я магу ператварыцца у каго заўгодна. Што? Не верыце? Вось глядзіце. Ну як вам мае ператварэнне? Была феей, а стала Палінкай. Нам не падабаецца. Не падабаецца, мы сапраўдную Палінку любім. І феечку сапраўдную. І Нестара. І дабрадзея. Прывітанне. А што тут адбываецца? Цыц! Не магу болей гэта чуць. Ары, бары, тры, кару! Цацкі вас ператвару! Фух, ну нарэшце супакоіліся. Будзеце ведаць, як мяне не слухацца. Ай-яй-яй, нічога не разумею. А я ў цішыні зараз мульцік пагляджу. Так, усім спаць. І вам, і вам, і без усялякіх капрызаў, якіх я не цярплю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, і што ж зараз будзе? Як топу з Янай зноў вярнуць у сваё аблічча з мяккіх цацак. Паважаныя гледачы, вы толькі не хвалюйцеся. Я абавязкова заўтра што-небудзь прыдумаю і сяброў расчарую. Абяцаю вам. Добрай усім ночы. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты.